Гэтая хата памятае ўсё. І гэту печ, і гэты стол, і гэтыя рукі. Раніца тут пачынаецца не са святла, з цяпла. Печ трэба абудзіць, тады і хата прачнецца. Дровы лягуць па-асабліваму, калі іх класці з думкай пра тых, хто будзе грэцца. Агонь любіць цішыню і павагу. Ён не спяшаецца, і гаспадыня не спяшаецца, бо каля печы не праца, а бярэг. Цеста памятае рукі. Калі яго мясіць з любоўю, яно аддзякуе. Хлеб будзе пышным, доўгім. Жанчына не проста пячэ, яна кладзе ў цеста надзею, каб дзеці былі сытыя, каб у хаце мір. І хлеб гэта захоўвае. На лапаце хлеб адпраўляецца ў печ, і ўсё заціхае. Нават печ дыхае ледзь чутна. Яна ведае, што ў ёй спее галоўнае, спее жыццё. Калі хлеб гатовы, хата спявае. Гэты пах не змыць, не забыць. Гэта памяць, гэта сувязь. Тое, што нараджае жанчына каля печы, застаецца ў свеце назаўжды.